Добрый день, Белсат у живым эфиры с першым сёння выданнем навінаў. Крызіс на беларуска-польскай мяжы працягваецца. Мігранты спрабавалі прорвацца ў Польшчу каля пераходу ў Кузніцы. Яны рухаюцца ўздоўж агароджы. Польскія сілавікі іх стрымліваюць. Курды на мяжы заклікалі ўсіх мужчынаў аб'яднацца супраць лукашэнкаўскіх сілавікоў, якія застрашваюць і чыняць гвалт. Відэа прарыву мяжы апублікавала Міністэрства абароны Польшчы. Як паведамляюць у ведомстве, праз мяжу з беларускага боку прайшлі каля сотні мігрантаў. Усіх іх спынілі польская армія, паліцыя і памежная служба. Яны застаюцца на нейтральнай тэрыторыі. Памежнікі таксама паведамляюць, што ўначы беларускія сілавікі з дапамогай лазераў спрабавалі асляпіць польскіх вайскоўцаў. Відэа, якое гэта пацвярджае, гэтаксама апублікавалі ў твітары ведомства. Сёння Белавія не будзе браць на рэйсы з Турцыі ў Менск грамадзянаў Іраку, Сірыі і Йемену. Пра гэта авіякампанія паведаміла на афіцыйным сайце. Аналагічнае рашэнне прынялі і ў Turkish Airlines. Падставаю стала рашэнне ўладаў Турцыі. Абедзве кампаніі адмовіліся перавозіць грамадзянаў гэтых краінаў на фоне пагрозы санкцыяў за датычнасць да трафіку мігрантаў на межы еўразвязу. Сярод кандыдатаў у санкцыйны спіс і 3 расійскія кампаніі, а ўлады Расіі патлумачылі з'яўленне сваіх бомбавікоў у небе над Беларуссю нарошчваннем вайсковай прысутнасці ля польска-беларускай мяжы. Польскія ўлады ўзмацнілі ахову мяжы ў сувязі з павелічэннем колькасці мігрантаў, якія імкнуцца прарвацца з Беларусі ў еўразвяз. Галадаванне – адзіны спосаб абараніць сябе ў няволі. Пра гэта цвердзіць вязень, што выйшаў з ізалятараў на Акрэсціна. Мужчынская палітычная камера нумар 13 абвесціла галадоўку, каб ад іх адсялілі бяздомніка. Праз 2 дні адміністрацыя ізалятараў пайшла ім насустрач. Пасля вызвалення вязень з камеры нумар 13 распавёў пра здзекі нават з боку раздавальніцы ежы. Мы прасілі раздавальніцу ежы не закрываць кармушкі, каб хоць крыху паступала паветра. Але яна закрывала кармушку і казала: «Дыхаць трэба было ўдома, дрэнні». Ад недахопу кіслароду ў мужчынаў увесь час балела галава і было вельмі душна. Пакаранне ладзіла і медработніца. Адзін раз яна ўстала не з той нагі і захацела пакараць усю камеру, не выдаўшы лекаў, нягледзячы на тое, што ў камеры была пара гіпертонікаў, адзін чалавек з адбітымі ныркамі і адзін дыябетык. Паводле мужчыны 16 асобаў пасадзілі ў 4-мясцовую камеру. Час ад часу да іх сялелі бяздомнікаў і залівалі падлогу хлёркаю. Перадачы арыштаваным з палітычных прычынаў увогуле не даходзілі. Раней паведамлялася, што і жаночая камера на Акрэсціна, у якой утрымліваецца журналістка Ірына Слаўнікава, таксама атрымае галадоўку за паляпшэнне побытавых умоваў. Стала вядома, што палітвязень Мікіта Емельянаў спыніў галадаванне, якое трымаў 20 дзён. У сераду маладзёна нарэшце выпусцілі з карцеру, дзе ён правёў месяц. Сям'і ж палітвязня Ігора Банцара стала вядома, што да ягонага папярэдняга тэрміну ў ШИЗА дадалі яшчэ 10 сотняў. Гарадзенскаму музыку і актывісту прысудзілі 1 месяц і 25 дзён калоніі за нібыта парушэнне турэмных правілаў. Аднак за абскарджанне гэтага рашэння суда Банцара 29 кастрычніка зноў перавялі на хімію ў папраўчую установу адкрытага тыпу нумар 9 у Віцебску і практычна адразу змясцілі яго ў штрафны ізалятар. Агулам у ШИЗА Ігор правёў ужо больш за 50 дзён. Затрымалі музыку летась у лістападзе за перформанс «Танец без штаноў» перад міліцэйскім аўтам і асудзілі на 1,5 года ў папраўчую установе адкрытага тыпу паводле крымінальнай справы за хуліганства. Міністэрства юстыцыі распачало працэдуру ліквідацыі аднаго з найстарэйшых грамадскіх аб'яднанняў Беларусі БНФ «Адраджэнне». Звесткі пра гэта сёння з'явіліся на партале адзінага дзяржаўнага рэгістру юрыдычных асобаў. Пастанову аб ліквідацыі Вярхоўны суд вынес 10 лістапада. 4 абласныя структуры і больш за 20 раённых пазбаўленыя афіцыйнага статусу. Еще улетку мы атрымалі запыт з Міністэрства юстыцыі аб прадстаўленні дакументаў для праверкі. Пры гэтым офіс грамадскага аб'яднання ўжо тады быў апечатаны сілавікамі і частка дакументацыі была із'ята. Мін'юст і Верхоўны суд не ўзялі гэтага пад увагу. Сябры грамадскай арганізацыі «Адраджэння» выкарысталі ўсе законныя магчымасці для абскарджання справы аб ліквідацыі. Партыя БНФ працягвае працу ў прававым рэчышчы. Яе старшыня Рыгор Кастусёў застаецца ў турме КДБ. Мы працягваем сачыць за падзеямі ў Беларусі і ў свеце, і пра разгортванне гэтых падзеяў служба інфармацыі Белсату будзе распавядаць вам на працягу ўсяго дня. Наступнае наша інфармацыйнае выданне акурат праз гадзіну. Да сустрэчы.